Гэтым відэа мы працягваем кампанію Free Ivashin, мэтай якой з'яўляецца вызваленне журналіста інформнапалму Дзяніса Івашына. Піша Вольга Івашына. 72-й дзень у палоне. Сёння ў нас будуць рэфлексіі на міжнародныя навіны. Даруйце. Бо ўласна пра Дзяніса нічога новага мы сказаць не можам. Усё па-старому. За гэтым лютым агратрэшам неяк мала хто ўбачыў сапраўдную небяспеку для ўсей Беларусі, а не толькі для Рамана Пратасевіча і ягонай дзеўчыны. Не, я не кажу, што ганебнае выкраданне людзей з міжнароднага авіярэйсу шляхам а-ля самалійскага захопу грамадзянскага летака і грамадзянаў іншых дзяржаваў з дапамогай вайсковага знішчальніка ёсць нечым абсалютна другасным. І відавочна таксама, што на ўжо сённяшнім зборы еўрапалітыкаў будзе прынятае нейкае прынцыповае рашэнне па сітуацыі ў Беларусі і далейшых адносінах і ўзаемадачыненнях з рэжымам Лукашэнкі. Ці ж не гэта было асноўнай мэтай разгулянага шапіто, калі дапусціць, што ў стане рэжымных служак нямала прыхільнікаў і агентаў уплыву рускага міра. Асабістая драма палонных не паддаецца аналізу і апісанню, але я пра іншае кажу. Канчатковая міжнародная ізаляцыя не пакідае рэжыму ратавальных мастоў, а штурхае яго ва ўдушлівыя абдымкі старэйшага брату. Усё гэта выгодна, на вялікі жаль, толькі аднаму міжнароднаму гульцу з усходу. У выпадку прызнання светам рэжыма як адшчапенца і міжнароднай тэрарыстычнай групоўкі шлях на захад для розных макеяў будзе зачынены. Ніякіх крэдытаў, зразумела, яны таксама не дачакаюцца. Швах у эканоміцы ўсё бліжэй. Грамадзяне гостраць вілы ў чаканні. Куды бегчы па паратунак? Да іншага сусветнага ізгоя. Але ж нават Расія жадае мець эканамічныя стасункі з цывілізаваным светам. Ад таксычнага васала трэба будзе пазбавіцца. Тым больш, што ў стратэгічных планах Лубянкі паглынанне Беларусі ўжо даўно распісаныя ў некалькіх варыянтах, а перашкаджаюць гэтаму хіба толькі палітычныя амбіцыі Лукашэнкі, які жадае быць першым хлопцам на дзярэўні, а не губернатарам заходняга краю. Некаторыя ўдзельнікі пратэстаў, аматары рускага міра, сёння лічаць, што гэта дапаможа ім вырашыць праблему Лукашэнкі ў двукосе. Што знікненне гэтай праблемы нараз павярне іх ці іхных сваякоў да хаты і начны жах у двукосі скончыцца. Але я адразу папярэджу іх, што ніхто палонных Лукашэнкі вызваляць не будзе. Для любога недэмакратычнага рэжыму яны з'яўляюцца сапраўднай небяспекай. А вось сядзець нашыя палітвязні змогуць ужо не толькі на тэрыторыі акупаванай Беларусі, а ад Брэста да Владзівастока. Калі вас такая перспектыва задавольвае, то можаце ўжо зараз крычаць «Пуцін введзі». Таксама нагадаю схаваным адэптам агентам рускага міра пра тое, што здраднікі, якія будуць дапамагаць Расіі ў фізычным знішчэнні Беларусі з палітычнай мапы свету, наўрад ці дачакаюцца іншых плюшак ад новага гаспадара, акрамя службы ў аддаленых раёнах новай недаімперыі. Здраднікам можна скарыстацца, але давяраць яму ніхто ніколі не будзе. А ў якасці ілюстрацыі да паста прапаную беларускую версію новага расследавання беларускай службы маніторынга «Інформнапалм» пра патэнцыйныя небяспекі для Беларусі і суседзяў вайсковага супрацоўніцтва абодвух рэжымаў. Свабоду палітвязням і вязням сумлення. Добры акупант, мёртвы акупант. Кожнаму юдзе сваю асіну. Беларусь будзе вольнай, жыве Беларусь.